Классная первая присуха. Я сидел, я смотрел, как будто Я сам какой-то сериал. Саша, я серьезно, я плакал. И адразу Тихановский, он же, ну, в атаку адразу ідзе. Кажа, а я думал, ты российский канал. Да калі б я ведаў, як дапамагчы палізняволеным, да, ну, я пашоў і зрабіў гэта все. У мяне была нейкая монополия на первую ночь с тобой. Что? Я же сказал, что мы с Ивулиным. Да, начали дружить с бонусами. Гэты подкаст нешта будзе. Это Саша Ивулин. Бля. Это Саша Ивулин и я с псом, мы с псом. И я думаю, что это, магчыма, апошняя для нас с тобой магчымасць паспекуляваць, як і калегі, на прозвішча Тихановскі. О, ты прям сходу. Ну, давай паспрабуем. Па-першае, я хочу тебе поздравить. Павіншаваць. Павіншаваць. Я хочу тебе, ну, я тебя хочу реально поздравить, потому что ты взял интервью у Тихановского. Ты наконец-то сделал мем реальностью, вот этот вот, который у Грустного Коленьки, по-моему, вышел. Что вот Тихановский освободился, Мелкозеров готов. Каково было? Ну да, это клініка насамрэч, і мой стан гэтых всех пошукаў. Я разумею, что это звычайная журналісцкая праца, але далося, ну, супер цяжка. Да не, все здорово, что Сейчас, если вы ждали знак, то вот он. Если вы ждали знак, то вот он. Нормалёво, все прошло. Я вельмі рады, что гэта здарылася. Ты ведаеш, такая вспышка чагосьці прыемнага, вялікіх праглядаў на менавіта беларускім кантэнце. Таму, у прынцыпе, все нармалёва, але здароўе мне гэта каштавала сапраўды вельмі шмат. Ну, фазы не супалі. Бывает, что ты абсолютно в ресурсе, абсолютно в потоке, і вось у цябе нейкая тэма, ты готов вырулюваць гэтай тэмы як заўгодна. Я был, напэўна, ўжо в нейкай нізкай фазе, трэба было вельмі шмат актыўнічаць, але, ну, закалабарыраваліся, і дзякуй Богу. Так что дзякуй табе за віншаванне. Крышачку такие вот вайбы 2020 года атрымалі. Ну, во-первых, мне кажется, что Серега вернул нам, если не 20-й, то 21-й, по цифрам хотя бы, да, в ютубчике. Но, блин, давай скажем, что Дудя тебе удалось в этой гонке обогнать. Я думаю, что, ну, я, па-першае, я бы не хотел, ну, вот такой контекст выкарыстоўваць. Тихановскі шмат дзе там на ўнутраных і не ўнутраных сустрэчах распавядае пра тое, што сапраўды там хацелі. Я у той дзень, калі ён выйшаў, это была субота, я там праз 2 гадзіны уже даведаўся, што сапраўды Юра цікавіцца. Таму, ну, как бы, это не ад нас залежала. Ну, мы зрабілі максімальна все, каб все адбылося нармалёва, але гэта не было нейкае там прямой клінч. Таму я бы не выкарыстоўваў гэта. Окей, но давай тогда разберем, какое у тебя впечатление, как ты вообще про все это узнал, про твою эмоцию, про твои ощущения. Я офигел. Я насамрэч, ну, мне падаецца, про гэта ўжо шмат кажуць, што он недооценивает семью Тихановских. Сур'ёзна, то бок он зарэгістраваў Светлану, он зараз адпусціў Сергея. Агулам у меня как бы адчуванне, што мы на мяжы чагосьці вялікага. Ці то гэта будзе вялікі прасёр, он, потому что Сергей уже робіць публічныя памылкі, ці гэта будзе нешта, может быть, комплексна, а может быть, просто абасоблена неяк, гэта будзе нейкае вялікае дасягненне. Так, потому что мне падаецца, что у Сергея это вельмі, конечно, такое цынічнае спалучэнне, гэта селебрыці з сярод зняволеных, у яго можа атрымацца нейкая там калабарацыя, і насамрэч я думаю, что ему сапраўды трэба выкарыстаць прапанову Пракоп'ева і аб'яднацца. Таму что, ну, калі вядзецца гаворка про тое, что на дзейнасць Сергея патрэбны бабкі, ну, бабкі яны, зразумела, все у амерыканскай дыаспоры. А калі вядзецца пра тое, што хтосьці мусіць фармуляваць энергію Сергея і тлумачыць яму, што адбываецца, і пры гэтым как-то спалучаць розныя там, не ведаю, флангі, розныя групы гэтай беларускай пратэснай гісторыі, я думаю, что у них с Прокопьевым может получиться, можа атрымацца этот кроссовер, он будзе вельмі цікавы. Потому что, ну, наколькі мне падаецца, наколькі я могу гэта зразумець, Ціхановскі не вельмі задаволены тым, што адбываецца там в Літве, у Польшчы, але, ну, таксама, сорі, што цынічна, гэта ягоныя праблемы, потому что тут людзі таксама за 5 гадоў яны нацярпеліся і зноўку пабудавалі сваё жыццё. Мгм. Слушай, ну я, например, гляжу на Тихановского немножко другими глазами, потому что, ну, так получилось, что я тоже сидел. Я тоже выходил, и, ну, я когда смотрел его первую пресс-конференцию, мне казалось, что у нас там, понятно, разный психотип и разные темпераменты, но какие-то, знаешь, базовые вещи, когда ты смотришь вот так вот, у тебя гуляют мысли, когда ты не можешь сформулировать точно что-то. И когда вот тебя переполняет эта эмоция и энергия, вот все донести, все рассказать, потому что я ловлю себя на мысли, что я вышел на, не знаю, со стороны, как это выглядело, быстрее работать, быстрее наверстать, быстрее, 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 быстрее все сделать, потому что, ну, многие это говорят, я подпишусь под этой историей, что когда ты выходишь в год своего, в год, день, год своего задержания, ты немножко не понимаешь контекста. И я тебе честно скажу, я не понимал, например, почему там смотреть, грубо говоря, там Дудя, Красаву, это в Беларуси уже, ну, немножко не то. Ну, слухай, таксама трэба, слухай, улічваць гэта не когнітыўнае скажэнне, а кантэкст. Гэта немножко не то в выездной беларускай міграцыі. Я думаю, што людзі спакойна сабе глядзяць, хаця я не ведаю, может быть, у Беларусі, хто застаўся на зямлі, ім не вельмі цікава глядзець выезднога Юру, які таксама, як і мы, вымушаны ў спецыфічных даволі умовах працаваць і прыдумваць сабе, ведаць, там альтэрнатыўныя тэмы, там сярэднявечча вось его зараз выходзіць. Зразумела, што, магчыма, калі б Юра жыў на зямлі у сябе там у Расіі, ён бы здымаў нейкі актуальны там рэчы. Таму, окей. Ну, что ж. И мне очень-очень-очень-очень-очень хотелось быстро-быстро-быстро все, думаю. Хацкевич, красава. Потом у меня был Филипенко. И потом я такой, ту-ту-ту. Как бы хорошие цифры были там, но эти хорошие цифры вот закончились очень быстро. Я такой, блин, а что делать? А что дальше? Потому что ты стараешься очень быстро закрыть какие-то вещи, вот рассказать, ты выходишь супер заряженным, а потом через какое-то время у тебя такое наступает: так, а что дальше? А дальше-то что? И дальше у меня классно повезло, что у меня классная продюсерская команда из одного человека. Вот. И мы решили сделать вот этот вот фильм про разорванную Беларусь, который я делал, ну, месяца 3. И мне кажется, что это была такая история про какое-то более проасенсованное какое-то вертание, и захотелось сделать что-то такое большое. Потому что тогда как будто бы была свежесть, было время, и это все, ну, как мне кажется, срослось в достаточно неплохой продукт, и мне кажется, что я вряд ли могу там что-то навязывать и советовать Сергею, но мне кажется, что это у него может быть история с тем, что произойдет, что он вот сейчас фух-фух-фух наделал заявлений, и в какой-то момент он такой, типа, все-таки застопится. Может, ему кто-то подскажет, может быть, он сам поймет, что надо посмотреть что-то, понять контекст, и что-то может быть. Очень хотелось бы, чтобы такой сценарий был, чтобы реально был такой мощный удар по лукашизму, который он вот прям анонсировал, и до него вот, когда этот подкаст выйдет, уже типа дедлайны, мне кажется, пройдут. Вот. И мне бы вельмі хацелася, каб все сапраўды было так, але ну, маё назіранне такое. І мне думаю, што мне было бы вельмі цікава паглядзець, як ажыццяўляецца ўзаемадзеянне і камунікацыя зараз вакол Сергея у ягоным атачэнні. Па-першае, мы не разумеем, што такое ягонае атачэнне і хто. Ну, то бок зразумела, што яму там пазычылі, умоўна кажучы, нейкіх супрацоўнікаў, прэс-сакратарку. Я ведаю, што там Денис Кучынскі у якасці кансільеры таксама выступае. Але мне вельмі цікава, як яны камунікуюць. Таму што, з аднаго боку, ёсць адчуванне, што Сергей сапраўды не хлусіць, калі кажа, што ніхто не можа ім кіраваць. Вот этот вот наш заголовок «Я неуправляемый» — это абсолютная правда. У него есть вось струмень гэтай энергіі, і як яго кудысьці скіроўваць, я абсолютно не ведаю. Гэта з аднаго боку. З іншага боку, узнікае час ад часу адчуванне, пры тым, што мы все мамкины пальцам піханыя псіхатэрапеўты, узнікае адчуванне какое-то, ну, мне падаецца, даволі проста яе зразумець, маніякальнай фазы. Ну, то бок, всяго хочацца, у цябе воля, і я разумею, як лёгка паехаць галавою, да, і дахам паехаць, калі у сябе, ну, то бок, сапраўды ў межах аднаго тыдня ты знаходзішся ў робе у адзіночцы, а праз тыдзень ты сустракаешся з прэзідэнтам Польшчы. Ну, перамена Супер радыкальная. То просто, может быть, у здорового человека просто по факте голова бы поехала. А тут ты ў такім змененым псіхалагічным стане, на цябе 5 гадоў гэта все ўплывала. Таму вельмі цікава. Карацей, мне цікава, ці могуць яны даць ему нейкую параду наконт таго, што трэба як мінімум запаволіцца. Таму што пад'ём эйфарыйны, ён настолькі рэзкі, ён настолькі высокі, што, магчыма, падаць будзе вельмі і вельмі балюча і вельмі рэзка. Я вельмі баюся гэтага. Таму што чалавек эмацыйны, чалавек у выніку ўжо робіць нейкія там памылкі. Окей, там просіць прабачэнне, можа выйсці ў пэўны ноль. Ну і я так разумею, што аўдыторыя разумее, што, ну, вось было такое, катавалі чалавека па сутнасці 5 гадоў, вельмі выкшталцона, вельмі, можа быть, не радыкальна, то бок не ногами пиздили, да, а вот просто пакрысе капалі, капалі, капалі на гэтую галаву. І, магчыма, там першыя памылкі Сергею даруюць. Але што будзе далей, ну, гэта как бы, як сказал Лойка ў сваім падкасце, не, у них не подкаст, у них аналітычны выпуск. Ну, по сутнасці, по форме это подкаст, да, это аналітычны выпуск Тока. Яна сказала, что насамрэч, что гэта вельмі класны матэрыял, які вельмі кайфова можна выкарыстоўваць і рэалізоўваць там некаторыя праекты. Просто, ну, трэба разумець, у якім стане Сергей. Вельмі бы хацелася, каб нехта паехаў з ім разам. Это, ну, выключна маё меркаванне. Я, как памятаеш, як я паглядзеў недавно другі сезон True Detective, настоящего детектива. Я зразумеў, откуда гэты мем: «Да, пошел я нахуй». Это другі сезон, другая серия, Колин Фаррелл гэта отыгрывае. Дык вось, калі б трэба парада, я бы глядзеў только першы сезон True Detective і больш і дальше никуда не шоў. Дык вось, мне падалося, что это экалагічны варыянт, калі б нехта з тых, хто кому ён давярае, может быть, люди там з 2020 года, вось гэты народныя блогеры, умоўна кажучы, нехта на кшталт там Александра Кабанова, нашего с тобой сябручка, паехаў бы з ім на 2 тыдні ва умоўны Друскінінкай в санаторий, прокапаться, падышаць соснамі і гэтых далей, і правадзіў бы ему там нейкія страт-сесіі по таму, хто ёсць хто у свеце сучаснага прадэмакратычнага варушняка. Вось, дзеля таго, каб, ведаеш, калі Сергей кажа, што, слухайте, ну, я не ведаў, што людзі баяцца паказваць свае твары. Ну, мне падаецца, што это элементарная памылка. Ну, супер элементарная памылка, і чалавека можна было неяк не то што падрыхтаваць да гэтага. Ну, я не ведаю, і з боку Сергея можна было бы пачаць сумнявацца, а чаму, ну, і калі людзі так робяць масава, ну, не звар'яцелі ж яны все тут за 5 гадоў, што есть нейкая штуковина. Я бы хацеў, дарэчы, адвакатаваць гэтых людзей, якія прыйшлі ў масках, таму што за 5 гадоў людзі пачалі жыць сваё абсолютно новае жыццё. Больш за тое, шмат хто з іх траўмаваны гэтым папярэднім сваім жыццём, і тое, што спроба яго змяніць, спроба стаць сапраўды грамадствам, якое нешта там вырашае, вельмі, вельмі балюча ударыла. І зразумела, што шмат хто хоча просто гэта забыць. І вось яны зараз у Польшчы, яны атрымаюць зараз паперкі адмысловы. Больш за тое, шмат уже хто з нашага с тобой атачэння хадзілі уже галасаваць нават на недаўнія выбары ў Польшчы. І вось яны будуць нармалёва жыць. Яны па сутнасці пабудавалі адно жыццё, атрымалі адлуп і пабудавалі новае жыццё. Яны малайцы. І тое, што гэтыя людзі, шмат хто у выніку, апрануўшы гэтыя маскі, рызыкуючы, прыйшлі на гэтую сустрэчу як мінімум з Ціхановскім у Варшаве, ну, гэта не гераізм, але гэта годны ўчынак, за які я рэспектую. Ну да, но про контекст я вот очень удивился тому, как Егор Мартинович, мой коллега, возвращался в контекст. Понятно, что Егор очень специфичный человек, потому что, ну, я в шоке от того, насколько ему было важно погрузиться чуть ли не в каждый день того, чего он пропустил. Он написал об этом пост в Фейсбуке, про то, что он каждый день отворачивал там на заголовки в чатах, в телеграммах Нашей Нивы на определенные даты и смотрел, каждый что день, да, вывучаў методично. Да, это заняло у него, ну, это реально работа, и это заняло у него пару месяцев. То есть настолько погрузиться в контекст. Понятно, что это специфика Егора, потому что он прям человек, который знает, мне кажется, все обо всех, и мы когда с ним переписываемся, он какие-то такие незначительные, смешные, не очень смешные, фриковатые новости мне кидают, что я говорю: «Ну нафига тебе это?» «Ну, мне интересно, это моя работа», и это прям супер классно, но это вот, видишь, склад ума. Мне кажется, что Я не психолог, чтобы давать какие-то комментарии, заўвагі Сергею Тихановскому, но я съездил в гости к психологу, к Артуру Удрису, и он как раз-таки вот говорил про эйфорию и про реальность. Он мне даже рисовал графики, что всегда, когда ты выходишь, когда у тебя вот что-то меняется, у тебя начинается компенсация, и вот ты выходишь вот прям по оси, вот где-то реальность, а здесь эмоция вот на пик. Но в любом случае реальность тебя догоняет. И очень важно, чтобы Сергей вот прям не упал в самое плохую историю, потому что, ну, для всех белорусов, которые очень радовались выходу его, ну, это будет так себе история, потому что, ну, во-первых, человек реально пережил очень-очень много. Не дай бог через это пройти, потому что, блин, сидеть в одиночке — ну, это прям такое себе. Потому что я в одиночках сидел немного, но эта тишина, она прям на тебя давит. Может быть, потом ты чуть привыкаешь к этому ко всему, но это реально своего рода пытка. И вот представляешь, я выходил, мне понадобилось время, чтобы вникнуть в контекст, что, допустим, там не так там Дудя любят в условную, не в условно, не так-то Дудя любят в Украине. Есть вопросы даже к хорошим русским у украинцев. Большой пласт с войной, большие все эти. И мне кажется, человеку вот такого уровня, такой узнаваемости нужно вот не широкими мазками это все проходить, а вот прям садиться, реально понимать и разбираться в этом во всем. И тут как раз-таки очень, мне кажется, зависит от окружения, потому что ну, я вот люблю эту банальную фразу про то, что короля делает свита, и вот Сергей любит говорить, что он одиночка, что он один, он сам себе, но при этом 100%, ну, тут должна прям быть команда, потому что один, хочешь, не хочешь, но вывести что-то, ну, невероятно тяжело. Даже в наших с тобой продакшенах, где у нас много завязано там на одном человеке, который много что-то делает, хотя бы там два-три редактора, консультанта, продюсера, они обязательно должны быть, и это значительно облегчает всю историю коммуникации. Вот. И очень важный момент: я удивился, насколько у него легкая рука при рукопожатии. То есть, ну, она почти вообще невесомая. И знаешь, вот эти все истории с состоянием здоровья, когда я смотрел твое интервью и видел эти истории про выпадает у тебя челюсть, ну, это просто, это страшно. И, опять же, вот на это нужно делать сейчас, мне кажется, все-таки сноску. Ну, я узгадывал просто твой кейс. Я зразумела, что у меня потом были некоторые преференции, просто то, что мы с тобой побач працавалі, у нас с тобой братэрскі прадакшн на наших продуктах. Ну, то бок у мяне была нейкая монополия на первую ночь с тобой, маецца на увазе на это интервью. І атрымалася так, что ну, то бок але ж ты пашоў на гэта, то бок ты асэнсавана сказал: «Праз 2 месяца я выйду в паблик». Ну, я не ведаю, параіў хтосьці, як гэта там было? Была история, помнишь, да, я готов был с тобой говорить уже там через неделю две-три, ты в Грузию приехать не мог. Вот так там было. И я понимаю, что очень хорошо, что у меня был вот эти 1,5 месяца, потому что мне кажется, что меня там у тебя на интервью загримировали прям ужасные цвета. По цветокору у меня были такие желтые зубы. Прям я еще хуже смотрелся, чем есть. Но мне кажется, что даже там у тебя в интервью я такой был немножко с трясущейся головой. Вот реально термин, как голова трясется. Я просто, ведаеш, ну, там была вялікая дыскусія наконт таго, што атрымаў я чарговы атлуп, как бы спецыяліст по атлупам ад беларускай грамадскасці наконт Паліны Шарэнды Панасюк. Памятаеш гэты кейс? Таксама я вельмі шмат разоў казаў, што мне цяжка далося гэта інтэрв'ю, таму што мне бы хацелось, каб людзі разумелі: я не скарджуся, у меня классная праца, у меня праца мары, мне вельмі падабаецца быць в кадры. Я разумею, што як бы мне цяжка не было там рыхтавацца да Ціхановскага, плюс яшчэ вырашаючы свае там нейкія паралельна праблемы. Гэтак далей, шмат перасоўваючыся і вельмі лімітаваных тэрмінах робячы, падрыхтоўваючыся да ўсяго гэтага. Але я табе шчыра хочу сказать, что у меня было пытанняў напісана і таких не просто там наконт того, а чаму ты апранаеш гэтую майку, не просто вот да кучы, каб, по-руску кажучы, яны былі зроблены, а яны былі фактурныя, это як вялікі тэкст, это як 15 тысяч знакаў у меня было пытанняў. Зразумела, что не все мы их задали. І я хочу разумець, что как бы гэта гісторыя, калі ты працуеш з людзьмі, что гэта історыя как мінімум обмена энергіямі, а праз тое, что гэта не ўзаемадзеянне, як, напрыклад, у цябе, калі вы ў кадры разам, а гэта гісторыя про тое, что я хочу, каб чалавек дал мне свой максимум, хутчэй за ўсё ты кантэйнерам выступаеш у гэтай гісторыі, ты прымаеш на сябе таксама вось гэтую всю энергію. Я памятаю, что я спакойна ставіўся да гэтай крытыкі без праблемаў, что маўляў, там Мелказёраў дзеля класаў запытываў, не задаваў некарэктныя пытанні там Шарэндзе, гэтак далей, гэтак далей. Ну, па-першае, я бы не хацеў, каб ну, пазбаўлялі суб'ектнасці не толькі людзей, якія прыходзяць да мяне на інтэрв'ю, но і таксама людзей, якія там раілі. Зразумела, што ў большасці з іх, асабліва тых, хто доўга сядзеў, яны не ведаюць, што гэта такое. Мне Ціхановскі, распавяду табе гэтую гісторыю, у мяне якраз жонка улетала па сваім справам, а яны прылеталі, Ціхановскі і ягонае атачэнне, Ціхановская в асноўным, конечно, прылеталі на сустрэчу з Сікорскім і Дудам. І я был в аэрапорту, і меня вельмі ўразіла, сапраўды вот уразілі гэты зубы, а меня так уразіла, я не ведаю, может быть, просто что таксама каваман, а меня ўразіла гэта гісторыя, што ён папрасіў кавы на мяжы, што я пашоў раніцай, набыў яму пакет кавы, і мне кажуць, ён будет на вип парковке, і мы пошли, пазнаёміліся. Вось таксама Кучынскі его да мяне падвозіць, і он кажа, і адразу Ціхановскі, он же, ну, в атаку адразу ідзе, кажа: «А я думал, ты расійскі канал». Вось, разумееш, то бок, ну, і ну, было у человека нейкае сваё разуменне. Дык вось, сэнс в тым, что То есть можно сказать, что тут такое тоже. Русский, Никита, ты русский, ты как вот он не любит эти вопросы про Крым. Ну. Так он тебя тоже подловил на этой истории. Не, я да гэтага, слухай, у меня при этом няма ніякіх комплексаў наконт того, что, ну, я не выбирал, дзе мне нарадзіцца. Абсолютно не набіраў. Ну, Хабаровск так Хабаровск. Галоўнае, что я пока ведаеш, мне было вельмі цікава, як Русціс, вы яго рабілі в топе, як ён выкарыстаў то, что я агулам ніколі сябе не мысліў рускім, а ён так показаў, что нібыта меня так перамалола Беларусь, что вот из русского зрабіла там сапраўднага беларуса, умоўна кажучы. Окей, это Ну, что, ты и Мулявин один в один. Это вельмі прыемна. Я, конечно, там не дасягаю нават кален Мулявіна, але вельмі прыемна, что я оказался у адным сказе з таким чалавекам. Дык вось, Так что ты там я распавядаю про тое, что мне напіхалі пасля гэтага інтэрв'ю, маўляў, гэта некарэктна і гэтак далей, з гэтымі людзьмі нельга размаўляць на другі дзень пасля таго, як яны вярнулись, таму что это маніякальныя гістарычныя фазы і гэтак далей, гэтак далей. Я ж табе яшчэ раз скажу, мне спадабаўся твой кейс, магчыма, праз тое, што інтэрв'ю было мне ў выніку, што был хаця бы нейкі буфер пачытаць навіны і зразумець, што і як адбываецца. Потому что я зараз назіраю у дынаміцы гэтых людзей, які ходзяць па эфірах, вось гэты пачак 14 людзей, яны ну, іх мажут па сутнасці, да, то бок гэта гісторыі вось, якія тры першых эфіра ёсць пэўная свежасць, а зараз я разумею, што гэтыя людзі просто іх па коле пачынаюць распавядаць, тому что это рэзка, тому что это балюча ім і таму что ў выніку атрымоўваецца, ну, такая вот нейкая плёнка, якая па коле ходзіць. Ну да, и мне кажется. Ну, то бок і не хапае яшчэ фактуры, не хапае фактуры з таго, што адбываецца. Таму, ведаеш, мы зрабілі Ціхановскага як знаёмства. Мы хотели зрабіць менавіта вось гэта, каб ну, не канцэпт такой: мы не пазнаёмімся з вами в 2020, давайте пазнаёмся в 2025. Плюс про тое, што ён сапраўды рэальна перажыў, ён нармалёва можа там распавядаць. Гэта не гісторыя, калі его пачынаюць там типа: «Ацэніце, што адбываецца у беларускіх дэмакратычных сілах». Ну, он не ведае, што адбываецца ў беларускіх дэмакратычных сілах. Ну да, но, знаешь, очень прикольный момент, не прикольный, очень любопытный момент, что, опять же, классная первая пресуха. Офигенно, да. Просто это было. Я сидел, я смотрел, как будто Я сам, какой-то сериал. Саша, я серьезно, я плакал, блин, сам. У меня была разница такая, я дочитал Бакмана «Обычных людей», и там такая концовка, ну, вот Бакман, он же, Уве это он написал. Уве я плакал, как сука, просто, этот, «Тревожных людей» я так само плакал. Ну, и как бы у меня и так слезы эти так стоят, и он начинает плакать, бля. И я как давай разом з им, просто капздец, конечно. Вот, и ты смотришь этот Netflix, но. Netflix вот реально в режиме онлайн. Но очень такой любопытный момент, что насколько задалась вот планка вопросом про ребенка. Первый вопрос был про встречу с детьми. И вот тут я реально думал о том, а как это спрашивать? Ну, даже для меня, человека, который любит выбивать эту слезу в своих выпусках, ну, я бы, наверное, не осмелился начать вопрос, вот пресс-конференцию такую с такого вопроса, потому что, ну, это стопудово было бы выбивание сразу. И вот это все так сработало, что пух, и все. Но, с другой стороны, мне кажется, что это, может, его и расслабило. Не, мне падаецца, што агулам как бы эта гісторыя, там дыскусія нават нейкая была наконт слёз, наколькі гэта можна. Блин, мне падаецца, што это настолько не актуальна, легітымізацыя гэтых слёзаў, гэта цалкам нармалёва. Мне падаецца, што і незразумела, кім будзе Сергей: актывістам, блогерам, палітыкам, але гэта ачалавечыла яго, гэта дало аб'ём ягонаму вобразу ў любым выпадку, і мне падаецца, што гэта вельмі важна. Гэта было, ну, зразумела, как-то мы тэхнічна гэта ацэньваем, гэта было добра, нібыта гэта ён спецыяльна выканаў, як там Лукашенко лічыць. Не, ні ў якім выпадку, але гэта было слушна, гэта было адэкватна, гэта адпавядала моманту цалкам. И меня так бесило после этого, ну, я реально был злой, когда в ТикТоке сейчас, я тоже задал этот вопрос, в ТикТоке сейчас форсилась история про то, что там порядка 300 или 400 видео сделано липсинки под его эмоцию, когда он плачет и рассказывает про «ничего нельзя». И разные люди там типа стебутся, что вот они что-то домашнее делают. Меня это настолько разозлило. Ну вот у меня было прям гнев и злость, потому что, блин, чуваки, вы не представляете, каково в таких условиях находиться, и вы позволяете себе так настолько уничижительно, вот настолько отвратительно вести себя по отношению к человеку, который реально пережил, ну, очень-очень-очень-очень серьезное потрясение. И для меня это было настолько как-то ниже пояса. Но Артур Удрис мне объяснил, почему так происходит. Это же история с тем, чтобы обесценить, чтобы показать, что вот мы через юмор, вот такой юмор, псевдоюмор мы возьмем и скажем: ну, это все, это фигня, это обесценивание, и это такой очень понятный ход пропаганды. Ну, при гэтым как бы трэба азначыць, што прапаганда, калі вось мы все там у 2020 казалі, што она ніякая, ну, она адлічбавалася, она пошла уже ў TikTok, яна таксама працуюць. Здесь нейкае меркаванне, наколькі яны паспяховы, дарэчы? Ну, если вот верить лайкам, цифрам, ну да, это достаточно успешная история. Но насколько эти лайки, ну, опять же, сомневаешься, насколько эти лайки искренне, не искренне, то не боты, но это другая история. Ну, я думаю, что все-таки, да, мы вяртаемся до того, что, сорри, это вельмі херово гучыць, что Ціхановскі гэта віп палітзняволены, что по ему вельмі датошна, вельмі так шчыльна яны працуюць. Сапраўды, за кожным крокам ягоным яны сочаць, працуюць ботафермы, я думаю, што і расійскія таксама, і гэта такая вельмі сур'ёзная праца. Але, ну, адзінае, што мне падаецца, што ў іх не вельмі добра атрымліваецца. Мне кажется, что для нас это может быть добивать, и это может быть не очень хорошо. Но для многих людей в Беларуси, мне кажется, это такое, знаешь, подполье, подполье, подполье. При этом у тебя Тихановский там собрал уже 200, я думаю, там будет больше. И, видишь, меня обогнал. Вот. И эта история про то, что, ну, все равно есть какой-то интерес. Мне интересно, а сколько у тебя по процентам Беларусь? Я пакуль абсолютно не глядзеў. Я сабе, ну, мне хочется детокса от всего, от гэтага. Я абсолютно разумею, что это немагчыма, але не цікаўлюсь. Я думаю, что, ну, может быть, он там далезе нават до 300, и просто стандартная заўвага, что калі б гэта был бы 22, 23, это был бы стабільны мільён. Таму ось неяк так. Ну да, но я для себя лично понял, что я пока до осени не буду ничего делать по Тихановскому именно с ним. Ну, то есть, мне кажется, что как раз-таки Мой тейк, что нужно дать человеку реально отдохнуть, реально прийти в себя, потому что большинство из того, что он мог рассказать здесь и сейчас, он закрыл свои пресс-конференции, он закрыл интервью с тобой, какие-то шутки из разряда там джентльмены и все такое он закрыл там каким-то другим медиа, и вот в такой форме обычного там разговора это, мне кажется, не очень будет работать. Мне нават падаецца, что как бы для того, каб адвакатаваць прафесію, у тым ліку, что вот ён схадзіў, першае інтэрв'ю у него было ЛРТ, до таго было записано інтэрв'ю з Deutsche Welle, там ён сапраўды плакаў. Ну, я разумею, что Deutsche Welle — это вельмі прыгожая гісторыя. Саша Богуславская была адзіная журналістка, якая брала у него в 2020 годзе. Саша Богуславская была там першая, наколькі, ну, по факце выйшла яна, апублікавана была пасля, але была першая журналістка, якая брала у него інтэрв'ю в 2025 годзе. Это прыгожая гісторыя насамрэч такі. А ЛРТ інтэрв'ю было абсолютно гарманічным, яны улыбались, смеялись, і сам мне Ціхановскі казал, что он класна себе з гэтым хлопцам адчуваў, і гэта было на нармалёва. Ну, плюс все как бы разумелі, что ну, не трэба дэстабілізаваць чалавека абсалютна. І таму я і хочу сказать, что наш гэты вось разлік быў на тое, что мы размаўляем про тое, что он сапраўды ведае, про тое, что у него уже адрефлексавана, что это у асноўным 2020 год. Таму, ну, гісторыя класная, я просто заодно хвалюся, что гэта класны медыа ресурс, і вельмі бы хацелася, каб ён гэта все не разгубіў, потому что вілка варыянтаў які заўгодна, может быть і кринж відавочны просто, потому что была як мінімум неёмка за гісторыю, там, беларусы, вы не сабралі бабак, гэтых далей. Может быть, что чалавек сапраўды супакоіцца, і это будзе вельмі цікава і гарманічна, потому что мне падаецца, что калі ён паедзе по дыаспорам, да, гэта не гучыць як суперудар по лукашизму, але можна показывать усе гэтыя гісторыі. Ну, у него есть свой ресурс, и, ну, этот канал там «Страна для жизни», либо это, не ведаю, будзе канал Сергей Тихановский, и он можа спокойно там у калабарацыі з нейкімі абставінамі нармалёва сябе адчуваць. Адзінае, что я не ведаю, что, ну, мне падаецца, что Сергей жыве там у него калісьці, я не ведаю, рэкорд гэта ці не, его у лайве в 20-м годзе глядзела 38 тысяч чалавек. Фантастыка просто. Блин, чым хутчэй ён прыйдзе да разумення, что гэта немагчыма зараз, тым будзе прасцей. Хаця з іншага боку, магчыма, гэта той вот неўгамонны той чалавек, які нетрывіальна глядзіць на гэты свет, які вот, ну, сапраўды нешта можа зламаць. Таму, ну, сітуацыя, ну, медыйная сітуацыя супер, столькі рэфлексій, столькі ўсяго, такая інфанагода, давно, конечно, такого не было. 100%. И вот, кстати, эта история с тем, что не получилось собрать 200 тысяч, это вот как раз был первый случай, первый момент, когда он соприкасался с реальностью. Вот мне Удрис тоже очень классно это все рассказывал. Обязательно посмотрите это видео, потому что, ну, там вот прям он говорит, вот эта история, к чему. И самое, чего не хочется, и какого сценария не хочется, чтобы Сергей превратился в Поздняка, потому что энергии выплеснуть, агрессию, злобу на своего обидчика в лице там лукашизма, еще чего-то, нет. И может не быть, может не быть. И как раз-таки, чтобы очень важно, чтобы он не занялся внутривидовой борьбой, и не было такого, что вся вот эта агрессия, вся эта эмоция аккумулировалась на людях как раз-таки из окружения, тех, кто рядом. Это очень-очень важно. А так, слушай, лучше, что он здесь, лучше пусть он будет тут, и пусть он будет кем угодно, получится, не получится, это уже другая история, но самое важное, что каким качеством он обладает, это ненормальностью. В добром сэнсе слова. Да, ненормальностью, потому что человек реально, ну, мир же меняют реально психопаты и ненормальные, потому что обычному человеку он туда не полезет. А вот мир весь понятен, да? Да. Он понимает, что, как и почему, и думает, ну нафиг мне это надо. А вот как раз-таки придумать что-то нестандартное, сделать что-то нестандартное, пусть некоторые будут говорить, что это клиника, но может быть именно вот как раз-таки что-то такое и у него получится. Поэтому очень хотелось бы, чтобы было именно так. Я думал, ведаеш про что? Что? Я думаю про то, что Мне не так давно агучылі, гэта как бы вядомая рэч наконт таго, што лідар, ну, сапраўдны лідар і, напрыклад, чалавек, які можа займаць пазіцыю там прэзідэнта краіны, так ці інакш все ж таки мусіць аб'ядноўваць. І гэта вельмі важная гісторыя. Я яшчэ раз, я тысячу разоў удзячны Зенону Станіславовичу на тым, што сучасная беларушчына, магчыма, стаіць там у большай ступені на ягоных плячах, на ягоных гэтых дзеяннях і выніковых дзеяннях, так, і Курапаты ён раскапаў, і гэтак далей, гэтак далей. Але актуальнасць і не ведаю, адпаведна сённяшняму моманту яна вельмі, вельмі сумнеўная. Вось калі здаров хутчэ, она вельмі, вельмі сумнеўная. Таму, ну, Зянон Станіславович, пры всёй маёй павазе да таго, што это гістарычная асоба, і я ўдзячны лёсу жыць у час разам з ним, в адзін час з ім, гэта не фігура, якая аб'ядноўвае. Вось. А аб'яднаць, мне падаецца, што гэта вельмі, ну, мне бы было хаця бы прыемна, каб не нападалі. Таму што вот я разумею гэтых людзей, які яшчэ нейкім цудам захавалі інтарэс у Беларусі да таго, што адбываецца тут, ну, агулам у палітыцы, назовем гэта так. І кожны раз атрымліваць інфармацыю пра тое, што адзін аднаго паслаў к хуям, ну, как бы нет, дыскусія мусіць быць, але она вельмі таксічная. А, ну, займацца гэтым токсам нават людзям, як мы с тобой знаходзімся, і для меня было агулам здзіўленне, что і ты вот перед турніром Івуліна таксама был в нізкай базе наконт того, что уже, ну, too much інфармацыі, too much этой беларускай повестки, і хочется, ну, чымсьці пажыць. Таму вот нарэшце я Бакмана і купил просто для того, каб, ну, для меня, калі я читаю про Скандинавию, ну, это вот, ну, як на другую планету слетать насамрэч, что, ну, как-то уладкавана жывуць, такой чалавечы сацыялізм. Ну, таму такія вось рэчы адбываюцца. О, кубок у нас прошел. Да, давай, дарэчы, да, таксама атрымаў пиздзяленне? Не, у гэтым годзе не. В этом году как-то он был максимально ровный. То есть, вот этот хейт относительно Кубок Ивулина, турнир Ивулина, команды Тима Ивулина и все такое. Тим Ивулин, видишь, все поубирали уже не без отсылки. Не, ну, как бы все застаюцца командой Тим Ивулин, просто у всех есть адмысловыя назвы, как бы это ни было, там, я не ведаю, Тим Ивулин раз, два, три, четыре, пять. Да. И в этом году, мне кажется, мне очень понравилась площадка. Очень. Это мясцовая академия физкультуры. Да, очень компактненько все было. И лампово. Слушай, мне очень радует, что мы собрали 1700 евро где-то вот в этом районе на деткам. Блин, нормальная цифра, да? Больше, чем все. Деткам патрэбнее, чым нам. Але калі вы занадацілі і на дзетак, і на нас, то мы будем вельмі, вельмі удзячны. Вот, собрали 1700, 27 команд было. Вот, ну, это вот смотри, 27 команд, если в каждой команде человек по 10. Ну, 270 человек. 270, плюс там еще приходили, уходили, курсировали люди. Ну, я думаю, там человек под 500 было за день. И все как-то так по-домашнему. Впервые не было вопросов к судейству. Потому что Виталий Канихимовский, там все писали, вообще топовый судья. И остальные ребята, которые тоже помогали, мы вот отказались от поляков. И чисто вот три белоруса было и украинец. И так как-то все ровно, что даже доебаться не до чего. Если кто-то хочет доебаться, напишите, пожалуйста, под. А тебе как было? Мне вельмі спадабалася. Гэта был по футболу, гэта был наш горшы кубак, але я атрымаў, ну, то бок гэта гісторыя про тое, каб цябе гэты спорт, ён вывецца на максімальна нейкія эмоцыі. І ў выніку я ведаў, што мы выпаўзем з гэтай групы, як бы мы кепска не гулялі, таму што каманды, якія там былі ўжо далей, там яшчэ тры каманды, но яны былі, ну, зусім слабей нас. І мы выйшлі на Зуброў Падляшша, і мы згулялі 1-1, былі пенальці. Ну, вось гэта тыя эмоцыі, якія ты атрымліваеш, больш за тое, што мы адыграліся у выніку, і было вельмі здорово. Адзін гэты матч мне спадабаўся, тому што можна было адэкватна абараняцца, як бы там хацелася, і ну, было здорово. Я все гэта люблю, але, ну, зразумела, на дыстанцыі гэта, канешне, менавіта спорт вельмі, вельмі был кепскі ў нашым выкананні. Наконт того, што я да халершчы людзей пабачу, ну, это супер. Я сидзеў, з усімі размаўляў. Ну, там ёсць людзі, я не ведаю, Андрей Иванович Чепа, наш с тобой сябручок, якога я сапраўды бачу раз на год. Мы разам працавалі ў газеце «Все о футболе». Ён сапраўды мяняў гэтую газету на лепшае. Раз на год мы з ім бачымся. И как бы даведавацца, что у него все добра, ну, гэта насамрэч здорово. Да, я офигел, Чернуха пришел. Чернуха пришел таксама. Ну, то бок гэта такая падзея, ведаеш, там было шмат спрэчак наконт таго, што як вы дапаможаце палітзняволеным. Ну, забыць пра них, пра палітзняволеных. Да калі б я ведаў, як дапамагчы палітзняволеным, да, ну, я пашоў і зрабіў гэта все давным-давно, уже 4 гады таму. Але, па-першае, ну, трэба салідарызавацца, трэба нагадваць, трэба ствараць інфанагоды для того, каб у чарговы раз пра гэтых палітзняволеных хаця бы ну, хаця б людзі памяталі, потому что я ведаю, что некаторым людзям нейтральнага ці больш такога лукашысцкага толку, калі яны даведаліся, што выйшаў Ціхановскі, шмат хто пытаў, што ён яшчэ не помер. Ну, то бок вось такія вось рэчы абсалютна. Таму трэба нагадваць пра палітзняволеных, потому что не ў всех есть такі медыйны ресурс, як у Сергея, Марыі, Виктора Дмитрича і гэтак далей, гэтак далей. Ну і не трэба забываць, што мы эміграцыя, у нас таксама мусіць быць дыаспаральныя рэчы, якія, ну, не трэба працягваць вось гэтую Беларусь до 2020 года, калі хутаряне, вот беларусы, эти хутаряне самі. Я разумею, что гэта нармалёва, ты навучыўся у Беларусі выжываць самастойна у гэтым сваім свеце з блэкджекам і шлюхамі, ты сам за сябе адказны, тым больш што калі ты прыязджаеш у краіну, дзе ціска менш, так, цяжка сабраць дакументы, але ў выніку, калі ты просто все робіш нармалёва, цябе нават кансультуюць. Ну, то бок тая ж самая падаткавая — гэта не карны орган тут, это кансультуючы орган, які зацікаўлены у тым, каб не, как это, не ударыць по табе максімальна, каб ты працягваў плаціць гэтыя падаткі, ты будешь карысны. Вот такі падыход, разумееш, это пра супрацоўніцтва. Але ў выніку, ну, так, ёсць дыаспора, шмат людзей вось там, я не ведаю, ты нагадаў, ты сказал 500 чалавекаў, ну, давай прыкінем, ну, 100 з іх вернецца ці хоча яшчэ вернуцца назад, ну, потому что людзі пабудавалі адное жыццё, пасля ім сломали хрыбет, яны пабудавалі другое. Ну, колькі там твайго біялагічнага цыкла хопіць, каб будаваць яшчэ одно новае жыццё? І я з павагай стаўлюся да людзей, гэта цалкам і цалкам нармалёв. Ну і нагадываю, что будь у меня зараз магчымасць, я бы, ну, я яшчэ захоўваю жаданне вернуцца ў Беларусь. Не ведаю, гэта будзе ў фармаце там на две краіны, на одну, але, ну, у мяне, ну, що захоўваецца тэндэнцыя такая, что гэта все раствараецца, раствараецца і гэтак далей. Это нармалёва, беларусы сапраўды атрымліваюць тут поспех, і нармалёвыя людзі жывуць як нармалёвы еўрапейцы, і гэта все насамрэч здорово. Плюс, как бы, ведаеш, на какую думку выйшаў? У нас шмат праектаў, якія пра тое, я разумею, чаму яны глядзяць, негатыў, таму што працую пра то, як все там херова ў Беларусі. Я не ведаю, як это далятае да беларусаў сапраўды, ці все так херова, ці мы там уже занадта згушчаем гэта ўсё, але мне падаецца, что вось зараз, напрыклад, у Белсата выйшаў проект пра розныя краіны, як там жывуць, адаптуюцца беларусы. Я вельмі рады, што выйшаў гэты проект праз тое, што паказваецца беларускі поспех, что мы можем быць паспяховымі і ў Швецыі. Там выйшаў тэкст з мужам Лесі Руднік. Видос вышел. Видос вышел, да. А до гэтага был видос з Монішем, з усёй ягонай сям'ёй. Ну, то бок что мы показываем поспех, что да, беларусы прыязджаюць у краіны, дзе іх не ціснуць і не пиздят, і ў выніку, ну, яны будуць бізнес, будуць свой доход нейкі, будуць там сваё жыццё і гэтак далей, вучаць спакойна мовы, выконваць законы і гэтак далей, гэтак далей. І гэта таксама важна. І яшчэ ведаеш, на якую думку сёння думаў про гэта? Что, безумоўна, у Польшы, дзе жыве да халерышча беларусаў, нам трэба інстытуцыялізавацца у выніку, як быць нейкай дыаспорай. І сапраўды было бы вельмі добра, вяртаючыся да дакументаў, каб у нас былі нейкія прадстаўнікі, у тым ліку і у палітыцы. Нам нужны лоббисты. Ну так, не только лоббисты. Ну, то бок у нас есть беларуская меншасць, ну, якая такая меншасць, конечно, нас не так шмат, як украінцаў, але, ну, нас тут да халерышча. Ну, чаму, блин, умоўна кажучы, у парламенце не можа быть наших там прадстаўнікоў? І, можа быть, блядь, будзе не 18 месяцаў на разгляд наших там дакументаў і гэтак далей, і не будзе так просто, разумееш, там шпуняць гэтых беларусаў, якія насамрэч тут выконваюць все абавязкі, все законы. Мне падаецца, что збольшага мы ідэальныя мігранты. Але. У нас есть, слухай, у нас там есть невялічкая колькасць пытанняў, вельмі невялічкая. Что-то написали? У нас, да, у нас есть 2 хвіліны как раз, и мы на них адкажем. Ёсць личное, асабістае пытанне да сябе: як Саша пазнаёміцца са сваёй дзяўчынай? Хочешь адказаць на гэта пытанне? Да мы знакомы миллион лет. Это было. Могу рассказать, как мы познакомились? Как вы познакомились? О, мы познакомились, когда. «Материалы для нашей Нивы», рубрика, поехали. Мы познакомились, когда мы учились в универе. Мы учились в универе, и это было очень-очень давно. Она выиграла мисс Журфак. На секундочку. На первом курсе. А у меня было такое, типа, реноме, что я гроза первокурсниц просто. Каждый год так получалось, что я как Змей Горыныч. Прилетал на первый курс, забирал самую красивую девушку, и все. И улетал дальше. Но это было такое, типа, знаешь, очень, очень, очень давно. Вот. А Веронику я не забрал, потому что она отбилась. Она была в отношениях и все такое. Но мы познакомились, и, ну, мы начали общаться как друзья. В компании, да? Да, мы очень долго дружили. А потом я вышел, и мы перестали дружить. Начали дружить с бонусами. Такое сяброўства Вот. сапсаваў, так? Да чё, классно все. Уже лишь больше 2 лет. Круто. Класс, молодцы. Смотри, это вельмі камплементарнае пытанне до нас, да, абодвух. До нас? Да. Ну, я же сказал, что мы с Ивулиным. Ну, давай, давай. Купили ли вы свое жилье в Польше? Если нет, то почему? Если да, то чуть подробно было бы интересно. Нет, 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 насколько, нет. Саша, ты далек от набыцця нерухомасці у Польше? Очень сильно. Очень сильно, потому что моя кредитная история в Польше, это очень-очень все плохо, потому что мы такие не очень, с точки зрения там польского законодательства, граждане, которые считаются благонадежными. Потому что сегодня поддержка может быть, завтра не может быть, и все такое себе. Поэтому я очень далек от покупки жилья, потому что нет вот какой-то прям стабильности. Не знаю, как у тебя, может, у вас уже там... Саш, ну у тебя ж просто ты хомяк, ты назапашваеш грошы, у тебя заўсёды можна іх пазычыць. У меня ж ніколі грошаў няма. Якая нерухомасць, разумееш? Блин, у меня в семьи, ну, богатая жонка, как бы, и это нешта ёсць. Таму не. Так, может, жонка тебе купит квартиру? Мне по факту, мне б вельмі хацелася, канешне. Мне по факту просто вот цікава гэта пытанне. Я разумею, что мы там с тобой не ведаю, как эти чуваки из True Detective. Мэтью МакКонахи и... А второй, как его прозвище? И второй. Забыл. Неважно. Блин, ну как же его? Как же? Ладно, напишите в комментариях, пожалуйста. Классная опция, да? Когда ты блогер, можно сказать, напишите у комментариях. Карацей, мы, ну, не только, каб люди мусяць ведаць, як мы там живем, але, ну, вось гэтае разуменне, что, я не ведаю, может быть, сапраўды у когось у Беларусі есть, что вы уехали тут на такие финансы, гэтак далей, гэтак далей. Не, ребятки, калі б я уехал тут на великие финансы, напэўна, у меня не было бы 4 прац, паміж якімі я просто вось меняю гэтыя все задачы і хожу і абіваю там, не ведаю, і тэлеграмы галоўных рэдактараў медыа, каб, не ведаю, у тым ліку гэты праект прыстроіць кудысьці на какие-то бабки. І Вероніка, якая твоя жанчына, якая при этом з'яўляецца нашым, не ведаю, хто яна у нас на праект, ну, прадусарам, напэўна, да, не пісала бы кожны месяц па тры-чатыры заяўкі на нейкі там грант. И все было бы у прекрасно. Я не скаржуся, абсолютно. Я разумею, что я живу нават па Польше вышэй за сярэдняе. Але я хочу жыць яшчэ лепей, і дзеля гэтага я ажыццяўляю вось усё гэта. Я, ну, на меншае не згодны, не хачу, і таму прыходзіцца сапраўды, як той гэта, как-то вавёрка в колесе, нейкім чынам круціцца. Але ў гэтым пытанні я ж табе кажу, што вот мне просто здзівіў сам факт яго наяўнасці. Не, вот просто... У меня ж скоро день рождения будет. А, и у меня тогда, да, я здесь побольше, так сказать. Да. И у меня, типа, я ж не знаю, что я хочу вообще, чтоб мне подарили. Сейчас я знаю, что я хочу, чтоб мне подарили, но мне это не подарят. Я хочу, да, какую-то недвигу, но я понимаю, что... Но я понимаю, что Я мои памятаю, друзья не як мы настолько збирали богатые. наши агульныя сяброўцы на iPhone. І калі мы збярэм табе на кватэру, Саша, ну, это патрэбна будзе, я не ведаю, што... Хай-класс. Да. Глядзі, пытанне прасцей. Что последний раз смотрел в кинотеатре? Ці ходишь ты агулам в Нет, кино? я не хожу в кино. Ни разу не был у Польши в Я кино? был в Польше в кино. Это было года 2 назад. Украинский сеанс? Да. Мы смотрели что-то типа Индиана Джонс, наверное. Прикольно. Я был апошні раз, ну, вот апошні, гэта был такое вот кино по типу, як же это назвать, не ведаю. У Беларусі таксама былі кінотэатры такія олдскульныя вельмі. Я забыў, як ён называецца, на плошчы Перамогі. Вось калі Пионер. Может быть. Олдскульный такой кинотеатр, Муранов. Мы сходили поглядеть на Памелу Андерсон. Ага, и как? Але, ну, как Как бы... бабуля? Бабуля, ну, сама по себе бабуля, на кон того, что вот она натуральное старение, все это, все круто. Мы с Алиной вельмі любим Памелу Андерсон, она топ, але кино ни про что. И, дарэчы, калі пошли казаць про Памелу Андерсон, блин, Памела Андерсон для меня это вот какой-то синоним таксама пластычнай хірургіі наконт того, что на сябе импланты калісьці вставила. Блядь, Саша, какие же у нее прыгожие были свои груди. На халеру было вставлять импланты, я абсолютно не ведаю. Але гэта было кіно так сабе. Просто акт павагі да Памелы, да таго, які каштоўнасці она зараз прасоўвае. А да таго я хадзіў на Сарэнціна, на «Багіні Партэнопа», класнае кіно, абсалютна вельмі прыгожае. І хадзілі плакаць на Стича, Лолу Стича. Лила и Стич. Мы недавно, я посмотрел только мультик недавно, вообще. Я таксама, но я гарантавана под Лила и Стич плачу. Просто вот Ахана, вот начинаю уже все. Это вот мое, это я расплываюся и гэтак далей, гэтак далей. Таму А как там, это значит семья, а в семье? Да, А что там в семье? Все, я не начинаю. А что в семье? Никита, что в семье? Не памятаю в семье. А в семье павінна быць нерухомасць. Глядзі, для сябе пытанне. Сделаем беларускі турнир по падэлу? Ну, я думаю, что если да, то я вангую, кто там точно выиграет. Ты? Нет. Кто? Илья Шкурин. Он просто сумасшедший, блин. Он, прикинь, человек может играть против двоих один и выигрывать. Ну, у человека физическая форма все-таки, профессийный атлет. И техника. Вот прям он занимается, он очень сильно заигрывает, и, блин, там невероятный какой-то скилл просто. Поэтому, если да, то без Ильи Шкурина. Окей. Мне просто падаецца, что, ведаеш, каб как-то закальцаваць нашу размову, зараз выйшаў Ціхановскі, і мне бы вельмі хацелася, каб яму патлумачылі, і яны змаглі арганізаваць пад нейкім ягоным, не ведаю, патранажам, пад яго нейкім кіраўніцтвам, з ягоным удзелам, каб яны арганізавалі яшчэ адзіны марафон дапамогі палітвязням. Сапраўды. І было бы насамрэч вельмі здорово, потому что я ведаю, что пасля папярэдняга просто все перасраліся, наколькі я разумею, ну, вот, вельмі, вельмі, вельмі так агульна. А тут, калі б Ціхановскі зрабіў вось гэты акт вельмі класны на аб'яднанне, гэта было бы, ну, насамрэч просто фантастычна. Я был бы вельмі задаволены. Таксама будзем вельмі задаволены, калі вы дадзіце нам нейкую капейчыну. Осло. Этот подкаст. Мы назовем его Осло. Нешта Осло мы назовем его. Дякую. Нешта будзе Осло. Ты был в Осло? Не был? Я был на концерте 21 Pilots. И вельмі здорово. Осло просто супер. И город, и человек, які нам донаціць. Таму вельмі вялікі дзякуй за то, что вы застаецеся з намі. Вось гэтыя там 7-8 тысячаў чалавек, это наша утульненькая такая база. Мы ее вельмі любім, вельмі шануем, і з вялікім задавальненнем працягваем для вас працаваць. Ну і давай не будзем крывадушнічаць, у тым ліку для сябе. Не падабалася бы гэта нам самім, не збірались бы мы с тобой у 10 раніцы пасля таго, як ты прыехаў у 3 з працы, і не записывали бы гэта ўсё. Все так и есть. Таму што трэба паспляваць на Ціхановском і падзякаваць вам усім за тое, што вы нам даверяеце. Так што усім здароўя, у тым ліку Сергею Ціхановскаму, таму што па-чалавечы, каб таксама, каб было і фізічнага, і ментальна. Да, каб што было вельмі здаравенна, важна. Што было зразумела, што мы все шчаслівы, што чалавек выйшаў. І вельмі бы хацелася, каб усе астатнія палітзняволеныя таксама выйшлі і каб не набіралі новых. Да, и чтобы турнир Ревулина был просто турниром просто турниром. диаспоральным. Абсолютно, абсолютно. Все, пакуль. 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 Все, собака, все, идем домой.